Уже ў 9-й раз юныя мастакі адлюстроўваюць у сваіх малюнках жывапісныя пейзажы Брэсцкай крэпасці. У Міжнародны дзень абароны дзяцей удзел у акцыі ўзялі каля 80 хлопчыкаў і дзяўчынак з усёй вобласці. Але на гэтым спіс удзельнікаў не сканчаецца. Далучыцца да конкурсу завочна, даслаўшы свае работы па электроннай пошце, змогуць школьнікі з усёй Беларусі, а таксама Расіі, Украіны і нават Китая. Мы ставим для себя, как организаторы, задачу, чтобы наши детки ближе познакомились с Брестской крепостью, может быть, передали через свои детские души, через детские сердца, передали частичку своей души в работы. Для того, каб удзельнікі акцыі пранікліся атмасферай мемарыяльнага комплексу, арганізатары правялі спецыяльную экскурсію. Дзеці змаглі больш даведацца аб гісторыі яе стварэння і гераічнай абароны. Пад уражаннем ад пачутага і убачанага юныя мастакі ўзяліся за працу. Вот Хомские ворота, Брестская крепость. Вот тут часы такие ржавые, старые, с побитым стеклом, как бы начало войны. Это же давно было, уже сколько, больше 70 лет. Брэсцкія школьнікі Карына Аўрамук і Александра Пашко вырашылі адлюстраваць галоўны ўваход у мемарыяльны комплекс і монумент «Мужность». Ну, не знаю, как-то крепость связана с мужеством, да. Мужество и война. А вось дэлегацыя з Маларыты на канкрэтных аб'ектах мемарыялу вырашыла ўвагу не канцэнтраваць. Замест гэтага вучні Маларыцкай дзіцячай школы мастацтваў далі волю фантазіі і адлюстроўвалі народжаныя вобразы. У нас город маленький, поэтому возможность куда-то поехать на какой-то фестиваль или конкурс, редко бывает такая возможность, поэтому мы с удовольствием участвуем каждый раз в этой акции. У журы члены брэсцкага аддзялення Беларускага саюза мастакоў. Яны абвесцяць у верасні вынікі конкурсу. Уладзіслаў Бондар, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».